Кацельная по вулицы энтузіястаў самая магутная ў Барановичах. Яна абслугоўвае ўвесь усходні мікрараён, у якім знаходзяцца 3 школы, 5 дзіцячых садкоў і пражывае каля 20 000 чалавек. Цеплавая сетка каля кацельнай была пракладзена 40 гадоў таму. Трубы ўжо перавысілі тэрмін сваёй эксплуатацыі. З гэтай прычыны была праведзена вялікая работа па замене 400 метраў старых труб на сучасныя, большага дыяметру, што дазволіла значна палепшыць якасць падачы цяпла. В котельной был проведен ремонт котла номер 2 ДКВР 1013. На данный момент котельная полностью готова к отопительному сезону, паспорт готовности подписан. Так что волнения не должно быть у жильцов данного микрорайона. Але гэта кацельная далёка не адзіны аб'ект, на якім прыйшлося папрацаваць баранаўскім камунальнікам. Фронт работ по падрыхтоўцы да ацяпляльнага сезона заўсёды вялікі. Барановичское коммунально-производственное предприятие «Барановичская коммунтеплосеть» для подготовки к отопительному сезону 2017-2018 года подготовила 31 котельную, 29 ЦТП. Заканчиваются ремонты тепловых сетей, протяженность которых составляет 219 километров, из которых 57% это тепловые сети в предзаливного исполнения. На сегодняшний день получены все паспорта готовности на тепловые источники. Подготовлены были рано ЦТП. Усяго на модернізацыю цепловых сетак горада з абласнога бюджэта было выдаткавана больш за 530 000 рублёў. Актыўна вядзецца нарыхтоўка цвёрдых відаў паліва. Есть 3 котельные комбинированные, которые работают часть котлов на газу, а часть котлов на местных видах топлива. Есть еще 4 котельные на местных видах, чисто на местных видах топлива. Значит, тоже работы проведены все профилактические. Ну и параллельно мы занимаемся заготовках дров, так сказать, в местных видах топлива. Значит, мы заготовим, нам план доведен 6900 метров кубических и 900 метров кубических шчыпы. Усяго на падрыхтоўку Брэскай вобласці да ацяпляльнага сезона з бюджэту ўсіх узроўняў выдаткавана 12 мільёнаў рублёў. Яшчэ 10 – уласныя сродкі прадпрыемстваў. Завяршыць работы плануецца да 1 кастрычніка. Алена Ракуць, Евгения Мороз, Юрий Цитов, телерадиокомпания «Брест».